Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. І з Новим годом! Нам вельмі прыемна, што і ў новым годзе вы пачынаеце свой дзень разам з добраранкам. Ну як, Дзедуля Мороз прынёс вам тое, пра што вы марылі. І нам таксама. Кася яшчэ сёння раніцай перакладала свае падарункі і ніяк не магла ад іх адляпіцца. А што рабіць? Я атрымала іх столькі, што не магу наглядзецца. Дзяўчынкі, нагадаю вам, што зараз самыя чароўныя дні, калі здзяйсняюцца агучаныя жаданні. Будзем правяраць? Абавязкова! А яшчэ у гэтыя цудоўныя дні трэба рабіць толькі добрыя справы і мець толькі добрыя думкі. А яшчэ лепш думаць пра тыя добрыя справы, якія мы можам зрабіць. Напрыклад, я вырашыла зрабіць бранзалецкі з пацерак і падарыць сваім сяброўкам. І мне? Вядома. А памятаеш, якія колеры мне падабаюцца? Вядома, памятаю. А для мяне ты падарунак падрыхтуеш? А для цябе, Лесік, я падрыхтавала другую добрую справу. Гэта яшчэ якую? Мы з табой разам будзем гуляць у навуковую віктарыну. Здорава! Прымаць удзел у такіх віктарынах я магу з раніцы да вечара. Пачакайце, так справа не пойдзе. А мы з гледачамі, мы таксама любім шукаць адказы на самыя складаныя пытанні. Правильно. І мы з Лесікам будзем задаваць пытанні. Толькі папярэджваем, пытанні будуць складаныя. А падказкі будуць? Будуць, калі папросіце. Калі ўсе гатовы, пачынаем. Толькі адкажыце, хто з вас любіць моркву? Я вельмі люблю, асабліва на снеданне са смятанай, цукрам і мёдам. І я таксама. Морква неабходная для добрага зроку. А ці ведаеце вы, навошта морква птушкам фламінга? Як навошта? Гэта ж вітаміны. А птушкам яны таксама неабходныя, асабліва такім прыгожым, як фламінга. Дзякуй за адказ, Кася. А зараз дай, калі ласка, навуковы адказ. О, навуковага я не ведаю. Аказваецца, птушкам фламінга ніяк нельга без морквы. Асабліва тым, хто жыве ў заапарках і запаведніках. Ім кожны дзень даюць моркву, каб падтрымліваць іх ружовыя пер'я. А без морквы? А без морквы фламінга можа ператварыцца ў звычайную белую птушачку. Тыя фламінга, якія жывуць у натуральнай прыродзе, ядуць маленькіх рачкоў і крэветак, каб падтрымліваць свой незвычайны колер. А ў заапарках ім без морквы не абысціся. А калі я з'ем шмат морквы, таксама стану другога колеру. Скажы яшчэ, што ў фламінга ператворышся. Вы жартуеце? Не, Кася, калі ты з'еш шмат морквы, станеш больш здаровай і падрасцеш хутчэй. Але больш нічога не зменіцца. Таму што я зайчаня. Менавіта так. Так што, калі пойдзеце ў заапарк да фламінга, захапіце, калі ласка, маркоўны пачастунак для ружовых фламінга. Фух, стамілася я. А вы, сябры? Самы час падсілкавацца морквай і паглядзець мультфільм. Працягваем нашу весёлую і навуковую віктарыну. Вядома, можа, якое-небудзь зімовае пытанне? Пра белых мішак падыдзе? Добра, гэтых белых пухнацікаў я вельмі люблю. І калі ласка, адкажыце, у якой лапе белы мішка будзе трымаць ручку, калі пойдзе ў першы клас? Уяўляю карціну. Урок у школе мішак. У небе паўночнае ззянне, а настаўніца белая мядзведзіца вядзе урок. Сябры, а вы калі-небудзь бачылі, якой лапай пішуць белыя мішкі? Прасцей будзе адказаць, якой лапай яны ловяць рыбу. І правільны адказ левай. Белыя мішкі ляўшы? Усе да аднаго. Ім зручней лавіць рыбу левай лапай. Сябры, а хто з вас леўша, а хто праўша? А можа, хтосьці ўмее пісаць і правай і левай рукой, малайцы? Яшчэ да аднаго пытання гатовыя? Назавіце такую жывёлу, якая заўсёды усміхаецца. Ой, у маёй сяброўкі ёсць маленькі сабачка. Яна яму розныя прычоскі робіць, а мне здаецца, што сабачку гэта вельмі падабаецца, і ён у адказ усміхаецца. Я добра ведаю гэтага сабачку, і ён мне не усміхаецца. Ён наадварот гаўкае на мяне. Гэта ён, каб ты нос не задзіраў. Любіш пахваліцца. І нічога я не хвалюся. Але твой адказ, Кася, не падыходзіць. Падумайце, падумайце. А можа, гэта... Не ведаю. Сябры, а хто дапаможа? Адказаў шмат.
Але навукоўцы лічаць, што жывёла, якая заўсёды усміхаецца, гэта квокка. Гэта кароткахвосты кенгуру. Які ён шчыры. І сапраўды, глядзіш на квокку, і самому хочацца усміхацца. Так што, сябры, калі у вас будзе сумны настрой, вы, калі ласка, успомніце квокку і таксама усміхніцеся. І ваш сум адразу знікне. Вось бы такі квокка жыў у маім пакойчыку. Я б з ім і гуляла, і нават на урокі яго б з сабой брала. Думаю, што квока будзе сумаваць у пакоі, таму што ён прывык жыць у сваёй роднай Аўстраліі. Да таго ж квокка днём любіць спаць, а вось скача ноччу. Не, усе дзеці павінны днём вучыцца і гуляць, а вось ноччу трэба абавязкова спаць. А дзяўчынкі і хлопчыкі раніцай глядзяць добраранак. А мы для вас, як заўсёды, рыхтуем самыя цікавыя мультфільмы. Давайте зараз і паглядзім такі. Ла-ла-ла-ла-ла, Ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. У мяне гучней атрымліваецца. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ось яшчэ самы гучны я. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Не спрачайся са мной, у мяне голас самы гучны. Усё роўна, самага гучнага спевака вы не перапяеце. Хто такі? Індыйскі паўлін. Ой, які прыгажун, сапраўдны прынц. Які гучны ў яго голас. Крычыць мне вельмі прыемна, але гэты голас разносіцца на некалькі кіламетраў. Індыйскі паўлін лічыцца самай гучнай птушкай. А калі скласці вялікі хор з гэтых прыгожых птушак, гэта які гук атрымаецца. Так, ім мікрафон не спатрэбіцца. А нас вы добра чуеце? І чый голас вам падабаецца больш? Вашы галасы нам таксама вельмі падабаюцца. Асабліва, калі вы адказваеце на нашы пытанні. І яшчэ больш нам падабаецца, калі вы даяце правільныя адказы. Зараз у вас канікулы, і будзе час пашукаць адказы на самыя складаныя пытанні. А можа вы захочаце задаць якое-небудзь цікавае пытанне нам? Калі ласка, разам пашукаем адказ. Адрас, куды адпраўляць свае пытанні, памятаеце? Мы нагадаем. 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Ці можна скарыстацца электроннай поштай dobraranok.tv@gmail.com. А калі вы яшчэ нам і малюнкі дашлеце, мы будзем вельмі радыя. З нецярплівасцю чакаем вашых лістоў, сябры. А зараз давайте паглядзім яшчэ адзін цікавы мультфільм. А можа, хто-небудзь з вас адзначае сёння свой дзень нараджэння? Віншуем! І жадаем вам цудоўнага года і самых верных сяброў. І, вядома, атрымаць шмат падаруначкаў. Вясёлых вам зімовых канікул! А я нагадаю, што мы сустрэнемся зусім хутка, зранку. У нашым добраранку! Не праспіце.